Беларусь вабіць прыгажосцю сваіх краявідаў. Чаруюць вока блакітныя рэкі і азёры, зялёныя лясы і пералескі, шырокія палі і лугі. Але найбольш славіцца зямля пад белымі крыламі людзьмі. Менавіта яны складаюць багацце краіны, яе залаты фонд, праслаўляюць і будуць праслаўляць Беларусь. Пачэснае месца сярод гэтай кагорты займае Іван Меліш. Давайце звернемся да яго жыццёвага і творчага шляху. Іван Меліш нарадзіўся 8 лютага 1921 года у вёсцы Глінішчы Хойніцкага раёна Гомельскай вобласці у сялянскай сям'і. Няма сёння хаты, дзе пабачыў свет пісьменнік. Яе спалілі ў гады Вялікай Айчыннай вайны фашысты. Пасля трагічнага 1986 года родныя мясціны Івана Меліша забруджаны радыяцыйным пылам. Жыццё сялянскага хлопчыка Івана, як і большасці вясковых дзяцей, праходзіла на ўлонні прыроды. Спачатку былі проста дзіцячыя гульні, дзе хмызняк, асака, дрэвы хлапечай фантазіі ператвараліся ў дзіўны, чароўны свет. Бясконцыя лясы і бязмежныя балоты захаплялі сваёй таямнічасцю і хараством, будзілі фантазію. Куток гэты – твая хата, дзе мы вучыліся бегаць, дзе чулі цеплыню матчыных рук і цеплыню сэрца нашага маленства. У родную вёску прыязджаў не як госць, а як свой чалавек, які чула ўстрымаў і радасць, і засмучэнні. Маці, хоць і была непісьменная, але заўсёды здзіўляла і ўражвала правільнасць яе меркаванняў, глыбіня разумення жыцця і людзей. Прыкладам руплівасці, цягавітасці, гаспадарлівасці былі бацькі. Пасля заканчэння сямігодкі вучыўся ў сярэдняй школе нумар 1 у Хойніках. Меліш вучыўся добра і скончыў 10-годку з залатым медалём. У 1939 годзе Іван Меліш паступіў у Маскоўскі інстытут гісторыі, філасофіі і літаратуры. З першага курса быў прызваны ў савецкую армію, служыў на Ўкраіне, спачатку ў Донбасе, а потым на граніцы ў Карпатах. Вайна аказалася нечаканай, незвычайнай, непараўнанай ні з чым, страшнай бядою. У франтавых умовах ён вёў дзённік, з якога пачалася яго творчая праца як празаіка. Асобным выданнем ваенны дзённік Меліша пабачыў свет пасля смерці пісьменніка пад назвай «Першая кніга». Іван Меліш прызнаваўся: «Гэта адна з самых дарагіх, выпакутаваных мной рэчаў». З будучай жонкай Лідзіяй Яковлеўнай пісьменнік пазнаёміўся ў Малдаўскім педагагічным інстытуце ў гады Другой сусветнай вайны. Затым сям'я пражывала пад Масквой, дзе аднавіў працу Беларускі дзяржаўны універсітэт. Тут ён вучыўся з 1943 па 1945 год. Пасля сям'я пераехала ў Мінск, выхоўвалі 2 дачок. Пяру Івана Меліша належаць шмат твораў. У часы вайны ўбачылі свет першыя апавяданні, сярод якіх «Апошняя аперацыя». У 1946 годзе выйшаў зборнік вершаў «У завіруху». У 50-тыя гады Меліш друкуе 3 зборніка прозы «Блізкае і далёкае», «У гарах дажджы», «Што ён за чалавек». У сталым узросце працуе над трылогіяй «Палеская хроніка». У 1976 годзе выдаецца кніга «Жыццёвыя клопаты», якая была адзначана прэміяй БССР імя Якуба Коласа. Незавершанымі засталіся творы «За асакою бераг» і «Праўда вясны». Меліш вельмі даўно хацеў напісаць твор пра любае сэрцу мясціны, пра людзей, сярод якіх прайшло яго дзяцінства і юнацтва. Так з'явіўся ў 1960 годзе першы раман з вялікай трылогіяй «Палеская хроніка». Пісьменнік стварыў шэдэўр нацыянальнага мастацтва, якому было аддадзена 15 гадоў напружанай працы. Ведаць, хто мы, не забываць, адкуль мы выйшлі,
Толькі тады, калі мы будзем ведаць, адкуль мы, якімі былі, мы можам ведаць, хто мы, ведаць цану сабе, свайму жыццю. У 1981 годзе выходзіць мастацкі фільм рэжысёра Турова па аднайменнаму раману Івана Мележа «Людзі на балоце». У 1972 годзе Івану Мележу нададзена званне народнага пісьменніка Беларусі. За раманы «Людзі на балоце» і «Подых навальніцы» прысуджана вышэйшая ўзнагарода краіны – Ленінская прэмія. Іван Мележ за сваю працу узнагароджаны 2 ардэнамі працоўнага чырвонага сцяга, ардэнамі чырвонай зоркі, знак пашаны і медалямі. На радзіме Івана Мележа у вёсцы Глінішчы ёсць помнік пісьменніку і дом-музей. Наведваюць музей дэлегацыі з розных краін – Германіі, Італіі, Англіі і іншыя. Прэзідэнт нашай краіны таксама быў госцем музея. Не могуць ні хваробы, ні вайна ад нас яго забраць, не маюць права. Навекі з ім турбота ў нас адна. Адна ў нас недавершаная справа. Ён ёсць, ён з намі, ён жыве, ён нежывым не можа быць ніколі.